Але прысуд, так, і што ў нас яшчэ тры заняткі апроч гэтага. Так што мы можам спакойна дачытаць, ну, спакойна, неспакойна, всё равно мала, конечно, але прынамсі гэта не тое, што мы сёння бы спрабавалі скончыць. Так што мы всё ж таки... Ось, вы зрабілі тое, што я вас прасіла, эту схему? Давайте, хто не рабіў, зрабіце, таму што мы тады яе сапраўды адкладзем крышачку яшчэ на пазней. Ой, а вы паглядзіце. А вы ўжо рабілі, мне здаецца. Не. Гэта як карта. Не, ну я бы, я вот вам просто позначила мапу, по якой зрабіць мапу Евангелия. То есть не просто такую суцэльную схему по чарзе, что за чым гаворыцца, а вот так вот, где собрать разом ацаленне, і там цуды, вучэнні, прыповесці, гісторыі, там, здарэнні, так вот, збіраць іх разам, і тады, калі будзе такая мапа, мы тады, мы яе дзесьці вот, я думаю, напрыканцы разгледзім, але вы яе абавязкова зрабіце все. А мы тады спакойна 11 раздзел пачынаем, ён такі вельмі важны, таму што гэта ўваход у Иерусалим. Вот. І перад тым, як мы пачнем, давайте, як звычайна, калі у вас пытанні якія-небудзь ёсць. Па тым, што мы з вамі ўжо гаварылі, і па тым, што наперадзе. Нема? Ну, а агучце пытанне, тады пабачым. Пішацца пра Іуду. Але, напрыклад, Пётра з'яўляецца на вогнішчы, жанчына адразу, ну, не знае, да, для таго кола. Чаму ніхто іншы бы не Ну, мы да гэтага дойдзем, сапраўды, гэта яшчэ пазней. Мы вот, ну, мы сёння якраз вот ідэальна, каб мы зрабілі 11, 12, 13. Вот гэта один блок. Потому что 14 это уже все, 14 уже все меняет, это уже порядок, уже все истории, это уже не учение, это менавіта. Решта, адпаведна, 15, 16 все працягнецца. Таму мы гэта будзем потым асобна. А пакуль што вот гэтая частка, это вот, што вот мы вот, зараз павінны пабачыць, што мы абсалютна знаходзімся ў іншай прасторы, чым мы былі дагэтуль. Што вся гэтая галілейская прастора і выхады па-за межы Галілеі, што оно уже вот, абсалютна канчаткова скончылася, уже нічога падобнага з тым няма. Сітуацыі іншыя, там будуць і персонажы іншыя, і вот гэтыя мы, сапраўды, вот мы вот 11 раздзел пачынае Иерусалимская гісторыя. Пры тым, што вот, видите, 9, 10 это была дорога до Иерусалима, так, все, что пыталася. А цяпер вот зараз з 11 пачынаецца. І вось па адчуваннях, мы пра гэта гаварылі, але таксама вот просто адразу настрой быў на Иерусалим. Чым адрозніваецца вот иерусалимская частка ад галілейскай часткі? Якія самыя вялікія адрозненні паміж галілейскай і иерусалимскай часткай? Вот па настрою. По настрою ён рыхтуецца сысці. Ну, вот, калі мы чытаем паслядоўна, ён рыхтуецца, там намёкі на тое, што ён рыхтуецца, на на пачатку ёсць. Да, ну, Але што вот у тым, што адбываецца. Там вот, ёсць свая тэрыторыя і чужая тэрыторыя. Да? Вот свая тэрыторыя — гэта галілейская тэрыторыя. Што адбываецца на галілейскай тэрыторыі? Там яго пазнаюць людзі, кідаюцца да яго і ўтвараюць бясконца натоўпы. Вакол яго весь час, весь час, весь час натоўпы. Прычым такія натоўпы, што мы бачым, што яны, вот, яны ціснуць. І гэта натоўпы маюць вот гэты, з аднаго боку гэта, вот, гэтае пазнаванне і, там, і прыняцце, з другога боку гэта тое, што просто вот, зноў-такі неразуменне, памножанае на стакроць, так? Таму што гэта вельмі, вельмі много людзей вакол. І гэтыя натоўпы мы пастаянна бачым. Памятаеце, мы бачылі, што калі ён застаўся адзін, то тыя, што былі вакол яго, запыталіся, што ён адзін застаецца ў нас, па сутнасці вось перад пераходам праз мора. Адзін раз, калі ён адзін. Так? Калі ён вот, калі праагучваецца, што ён не просто в адзіночку ідзе на гару маліцца, а што ён вот гэты вот канцэптуальна монос эпітес гэс, ён адзін на зямлі. Ну, а Іерусалімская частка. Хто з ім у дыялогу найбольш? Вучні ў Галілеі. Натоўпы ў Галілеі. Тут бясконцыя гутаркі будуць фарысеі, радыяне, садукеі, а потым арышт, потым, адпаведна, вось у ім галоўныя гутаркі будуць не паміж ім і вучнямі, як у першай частцы, альбо паміж ім і натоўпам, які вот хутчэй там хоча штосьці там ад яго атрымаць, а з тымі, хто супраць яго. Такім чынам, гэта вот проста як варожая тэрыторыя. Это не проста не свая. І гэта вот, і калі, вот як мы казалі, што гэта да перамянення, это ўзыход на гару, пасля перамянення гэта зыход з гары у цемру, якая згушчаецца. І гэтая цемра згушчаецца эмацыйна вельмі моцна, таму што вот гэтыя людзі, якія супраць яго, множацца. За аднымі ідуць другія, за другімі ідуць трэція, і да бясконцасці. І весь час ідуць людзі, якія супраць яго. Пры гэтым натоўпаў няма. Там, дзе натоўпы маглі бы быць, вот па логіцы, калі вы гістарычна будзеце, вот культуралагічна глядзець, ён ідзе в Иерусалим на свята Пасхі. Это самыя вялікія натоўпы, якія можна сабе ўявіць, гэта там. У гісторыях няма натоўпаў. Натоўпы скончыліся па дарозе в Иерусалим. І в Иерусалиме вот да яго падыходзяць фарысеі, да яго падыходзяць садукеі. Вот весь час хтосьці, і ён з імі гаворыць. І ніякай згадкі на тое, што гэта людзі навокал тоўпіліся і назіралі, як-небудзь рэагавалі. Рэакцыі людзей больш няма. Ёсць толькі вось гэтае, вот гэтае супрацьстаянне. І калі мы бачылі такія зародкі супрацьстаяння, мы бачылі ў першай частцы, вот, то парэшткі гэтай такой недзе вот гэтых сваіх мы будзем бачыць у другой частцы. То есть у другой частцы, вот, дзе больш свае і раз-пораз чужыя, у другой частцы весь час чужыя і раз-пораз свае. То есть часткі памяняліся месцамі. То есть это будзе як люстэрка. Адна частка другой часткі. А пры гэтым то, што, вось, што Ісус, як ён рыхтаваў сябе, як ён праходзіў гэтыя ўсё вышэйшыя і вышэйшыя нейкія ініцыяцыі сам сабою, вот гэтае будзе развязвацца ўсё в Иерусалиме. І от дзесьці вось, вот, калі кульмінацыя, безумоўна, настае у перамяненні, то нейкая вот такая вот арэхавая кульмінацыя гэта ўваход у Иерусалим. Это вот тое, што я безнадзейна мінулы раз спрабавала пра асла сказаць, вот эта гісторыя пра асла, вот яна дзесьці таксама будзе вельмі важная. Але яна будзе зноў-такі люстэркавай. Таму што калі, вот мы зараз это паглядзім, калі ў перамяненні вучні бачаць Іллю з Майсеем, калі яны чуюць голас з неба, калі яны чуюць проста вот боскі голас, які ім гаворыць, што вось, вось ён, вось, вось гэта мой улюбёны сын, вось яго слухайце, то тут гэта будзе всё тое самае, толькі наадварот. То есть як бы вот ён, той, хто прайшоў перамяненне, той, хто ён сябе заявіў там, без пазнавання, без таго, што ён будзе пазнаны. Так? Вот як там гэтыя вучні пазналі, штосьці пабачылі. Тут гэта, але толькі тым чынам, толькі у сувязі з тым, што ён прайшоў перамяненне, мы можам прачытаць карэктна вот эту гісторыю за словом. Дакладней, з маладым аслом, дакладней, за словом неправильно. Вот. Это як бы такая вось агульная схема. А потым, і вот калі была одна першая такая, там такие у нас тры кульмінацыі, як мы казалі, так, по Евангелии эти. Вот самый центр это перамянення, хрост на самом пачатку, і потым будзе Галгота. Так? І вот тады, калі мы дойдзем да Галготы, мы таксама пабачым, як это всё разам лучыцца і вяжацца. Вот у сувязі з гэтым, калі у вас ёсць пытанні. Вот эта история со смоковницей. Вот мы же Ну, мы зараз дойдзем да Да? яе, так. Ну, мы пра яе так мінулы раз таксама крыху яе закранулі. Значыць, ну, пачынаем вот адразу самы першы верш 11 раздзела. Там у нас ажно дзве геаграфічныя назвы. Так, Віфагія і Вітанія. Абедзве назвы да Марка на мапе свету не існуюць. Значыць, з гэтага мы робім выснову, што абедзве назвы маркавыя. Так, мы ўжо гэта з вами бачылі, это не першы раз. Але мы не будзем злучацца з тымі даследчыкамі, якія вось тыя 2000 гадоў шукалі сляды Віфагіі і Вітаніі, таму што сляды яны вот все тут, на месцы. Ну і калі з Віфагіі, ну, больш-менш зразумела, што Віфагія, это арамейская будзе дом зялёных фігаў. Яно можа быць, вот як, ну, як мы там у Геразене, Генесарэце, там, калі мы бачылі гэтыя нейкія, так, алюзіі на тое, што будзе адбывацца, то тут назва гаворыць пра тое, што ў нас наперадзе. Так? У нас будуць гэтыя зялёныя фігі, ці зялёныя смоквы, як вы хочаце называць, ці зялёны інжыр. Вот. З Бетаніяй там крыху больш складана, таму што там два варыянты арамейскія могуць быць ад назвы. Альбо хіні, альбо хіні, альбо анья. Напишу. Ну, бет, безумоўна, так? Бет — это дом, як заўсёды. У нас там это бетов много в дарозе, так? Мы их знаёмыя. А вот это улюбёнае ўсімі, так? Потому что хіні па-арамейску гэта, як она зовутся, фінікі. Фінікі. Это будзе як бы сіметрычна. Вот в одной фразе дом зялёных фіг, дом фінікаў. Сіметрычна будзе. Вот. Калі гэта бет-іні, бет-іні, калі гэта бет-анья, што таксама, в прынцыпе, магчыма, то анья — это ж зусім іншае слово. То есть, калі вот гэта вось фінікі, то гэта это кепскае слово, яно ад два можа значэння мець, вот такое штосьці кшталту бяда і беднасць. Но яны аднакарэнныя, так, і ў нашай мове. Беднасць тут, якби, нават это можа быць проста як бедны дом. Вот такім чынам можа быць прачытана як бедны дом. Вот. Я тут нікуды не схіляюся ні в адзін бок, ні в другі, таму што я не бачу сэнсу ні там, ні там вялікага. Вось. Хіба што вот фінікі, можа быць, яно цікавей, таму што яно падкрэсліць гэтыя гісторыі са смоквамі. То есть яна вот гэтыя дзве гісторыі, якія ў нас наперадзе, па сутнасці, адна двайная і адна самастойная, так? З фінікай, з фігамі, і это можа быць вот так. З іншага боку, конечно, вот это уваход у гэтую некую бяду, это таксама штосьці нам гаворыць. Вось. І далей, вот давайте прачытаем гэтую гісторыю. Давайте прачытаем, каб нам это яе не прапусціць. Вот спачатку вот, да сёмага верша. Так? Давайте, а другі сёмы верш, у каго прыгожы тэкст, прачытайце. Калі наблізіліся да Ерусаліма, да Віфаніі і Віфагіі, да гары Аліны, Ісус пасылае двух вучняў сваіх і кажа ім: ідзіце ў селішча, што проста перад вамі. Уваходзячы ў яго, адразу знойдзеце маладога асла, на якога ніхто з людзей не садзіўся. Адвяжыце яго, прывядзіце. І калі вам хто скажа, што гэта вы робіце, адказвайце, што ён патрэбен Госпаду, І адразу пашліце яго сюды. Яны пайшлі і знайшлі маладога асла, прывязанага каля варот пры дарозе, і адвязалі яго. І некаторыя, што стаялі там, казалі ім: «Што робіце? Навошта адвязваеце асленя?» Яны адказвалі ім, як наказваў Ісус, і тыя адпусцілі іх. І прывялі да Ісуса асленя, і ўсклалі на яго адзенне сваё. Ісус сеў на яго. Ну ўсё, хопіць. Так? Добра, сёмага дайшлі, потым далей наступная гісторыя працягвае напрост гэтую. Вот тут вот спачатку давайте гэтую Аліўную гару згадаем. Так? Давайте хуценька прачытаем Захара 14.4. Это нам будзе падпоркаю для разумення. В тот день его ноги встанут на Оливковой горе, что к востоку от Иерусалима, и Оливковая гора расколется надвое, с востока на запад, открыв огромную долину, и половина горы отодвинется на север, а половина на юг. Угу. Захар гаворыць пра вот гэты уваход у Иерусалим. Так, вот это была у часы Ісуса была ў Иерусалиме вельмі пашыранае уяўленне пра тое, што вот Месія, якога чакаюць, так, што ён прыйдзе з Аліўнай гары. Прыйдзе вот паводле гэтых пророцтв. І таму там зноў-такі кандыдаты ў Месіі, яшчэ гістарычныя, пасля Ісусавы у другім стагоддзі, таксама ішлі праз, у першым стагоддзі, таксама ішлі праз Аліўную гару. Аліўная гара — гэта таке вот самае лепшае месца, каб заходзіць у Іерусалім з гэтага пункту гледжання. Але далей адбываецца гэта дзіўная гісторыя, так, з маладым аслом. А нам, каб з ёй разабрацца, нам таксама трэба знайсці гэта, што як яно гучыць у гебрайскай Бібліі, што это такое. Але мы яшчэ зойдзем крышку, зойдзем яшчэ на у Месапатамію, там, дзе гэтыя вобраз асла вельмі важны. Толькі што адзінае, што нам абсалютна не блытаць, а па-грэцку маладая асол — гэта полон. Полос, конечно, полос. Яно, увогуле, это слово азначае маладое, маладая істота. Это нават і дзяўчо, можа быць так сказана. Это жарабя, асляня, такая маладая жывёла. Вот, так як мы тут зрэшты і бачым, ну, там, і блытаецца крыху ў тэкстах часам жарабя паўстае, часам асляня паўстае. Але гэта трэба мець на ўвазе, што гэта не слова не аднакарэннае за словам асёл. То есть это асляня не аднакарэннае. Вот як скажем, вот возьмите там наши там корова, телята, там те гэтыя конь, кобыла, жарабя, так? Вот все это такие некие гэтыя базовые жывёлы старажытныя, яны все свае імёны маюць, свае карані. І гэта розныя карані, і з гэтым шмат і блытаніны было, таму што вот гэтае слово хамор, гебрайскае слово, якое азначае асол, мае зусім іншы гэты кластер сэнсаў, чым вот это наше слово аир. Я его напишу. Айн, так он пишется. Ось. І вот гэта абодва семіцкія словы, і вот з гэтым словам семіцкім, ну, яшчэ з акадскай мовай, ну, яшчэ вельмі шмат што з ім праходзіць. І вот гэта такі як бы значэнні, якія звязаныя з асловы, звязаныя з маладым аслом, яны розныя. І тое, што нас цікавіць, яно ўсё звязана з маладым аслом. Менавіта вот тое, што Марк перакладае як полос, называе словом полос. Это гэтая вот істота. Вот, давайте мы спачатку паглядзім на гебрайскую Біблію. Давайте вот Захара мы только что глядели, 14 раздел. Давайте вернемся ранее, 9 раздел, 9-10 верши. Весяліся ад радасці, дачка Сіёна, радуйся, дачка Ерусаліма, вось цар твой ідзе да цябе, праведны і ратавальны, лагодны, седзячы на асліцы і на маладым асле, сыне пад'ярэмнай. Пачулі адразу, так? Вот это, зноў-такі, радасць Сіёну Ерусаліму, бо ўваходзіць уладар, седзячы на, вот, на гэтым, на гэтай істоце. Так? Гэта, безумоўна, адзін з гэтых спадмухаў. Потым, каб больш зразумець гэтага асла, давайте мы яшчэ дзве гісторыі з суддзяў паглядзім. Адна, давайте 10, верша 3-4, і адна 12, 13, 14. Раздзел 10, 3, 4 і раздзел 12, верша 13, 14. Это будуць паралельныя гісторыі. Дзесяць, тры, чатыры. Пасля яго паўстаў Яір з Галаада і быў суддзёю Ізраіля 22 гады. У яго было 32 сыны, якія ездзілі на 32 маладых аслах, і 32 гарады было ў іх. Іх да сёння называюць селішчамі Яіра, што зямлі Галаадскай. Значит, што мы тут бачым? Глядзіце. Это да каралеўства. Это калі суддзя кіруе краінаю. І вот у суддзі сыны, 32 сыны, і все 32 ездзяць на кожны на маладым асле. То есть это вот таксама некі, такі вот пакуль што бачым некі, як бы умоўна статус, скажем. І цяпер 12, верша 13, 14. Пасля яго быў суддзя Ізраіля Аўдон, сын Гілелаў, піратанянін. У яго было 40 сыноў і 30 унукаў, якія ездзілі на 70 маладых аслах, і ён судзіў Ізраіля 8 гадоў. Бачыце, вот 70 у яго нашчадкаў і все 70 на маладых аслах. Значит, зноў тая самая гісторыя. Сын уладара. Да. Вот іншая гісторыя, давайте з кнігі роду, 49, 10, 12. Не адыдзе скіпетр ад Юды і заканадаўца ад сцёгнаў ягоных, пакуль не прыйдзе прымірэнец, і яму пакорлівасць народаў. Ён прывязвае да вінаграднай лазы асляня сваё і да лазы лепшага вінаграду сына асліцы сваёй. Мые ў віне вопратку сваю і ў крыві грона кадзенне сваё, бліскучыя вочы ад віна і белыя зубы ад малака. Вот з гэтым, калі Мацвей піша гэтую сцэну, у яго таксама гучыць вот это Захар 9:9, што мы чыталі, але ў яго таксама гэты малады асёл прывязаны да вінаграднай лазы. І ён яго называе сынам пад'ярэмнай, так? Вот там вот ён гэта спалучаныя гэтыя два кантэксты. У Марка, як памятаем, прывязаная да каля брамы. У яго брама, зноў-такі, Мацвей акцэнтуе ўвагу на гэтай сувязі з гебрайскай Бібліі, з тэкстам. Марк акцэнтуе ўвагу на тое, што это брама. Это зноў уваход, это момант уваходу. Так? Вот это для Марка важна. Значит, што мы з гэтага можам зрабіць? Вот з усіх гэтых цытат. Гэта, там, зрэшты, там іх нашмат больш. Гэта вобраз збаўцы, вобраз жаніха, вобраз сына уладара, так? І яшчэ, ну мы там яшчэ зараз паглядзім, это яшчэ і сімвал міратворца таксама. У Месапатаміі малады асёл быў сімвалем гэтага бога Думузі, якога мы некалькі разоў з вамі згадывалі, які сам па сабе такі, таксама бог урадлівасці, адзін з багоў урадлівасці. І вот гэты вобраз асла як збаўцы. Вот яно такая, гэта праходзячы такое у даследаваннях у літаратуры праходзіла гэта ідэя, што як бы асёл вобраз збаўцы, тады той, хто сядзіць на асле, гэта збаўца, а тады сам акт сядзення на асле, гэта момант збаўлення. То есть гэта вот у кантэксце, тым культурным кантэксце, гэта надзвычай моцны вобраз. Вот. І я хочу яшчэ просто літаральна крыху паглядзець, як гэта працуе у дабіблейскай літаратуры. Вот мы першы раз сустракаем вельмі моцна образ асла, звязанага з каралём, у Сумеры. Это трэцяе тысячагоддзе да нашай эры, 25 стагоддзе. Уявіце сабе, там у нас ёсць кароль Лагашу Гудэя, там яго поўнае імя, калі там праца, но там таксама сюды будзе вельмі важна, але мы пакуль што апусцім. У яго ёсць гісторыі, звязаныя з аслом. Адна гісторыя – это калі ён сніць асла, і яму прарочыца кажа, што гэта ты. І другая гісторыя, калі ён ратуе краіну і ратуе заадно сябе ад засушы, прыносячы ў ахвяру багіні, якая якраз багіня таксама засушы і зямлі, і вайны, прыносіць ахвяру такой вот воз, запряжаны аслами. Вот это такі, і вот это першы сімвал асла, які прыносіцца ў ахвяру дзеля паляпшэння, да? І асла вельмі шчыльна звязанага з каралём. У Бабілоне малады асёл – это таксама вобраз караля. Ёсць таксама гісторыя, калі кароль у сне бачыць і львоў, і асла, і тады маці яму тлумачыць значэнне гэтага сна, кажучы пра асла, што гэта ты. Король, у нас ёсць тэкст караля Уру, Уру трэцяга, які сябе называе маладым аслом, прызначаным для бегу. Вот это малады асёл, это, ну, вот, вельмі шчыльная асацыяцыя з каралём. А такі яшчэ вот паза блізкаўсходні, фрыгійскі кантэкст, памятаеце все гісторыю пра караля Мідаса, якога былі асліныя вушы? Это вы все павінны ведаць, это з грэцкай традыцыі, грэцкіх мітаў. Але там яно гучыць, калі яно зноў-такі па-за кантэкстам, оно просто гучыць вот такі індывідуальны, унікальны вобраз. Это раптам асліныя вушы у асла, у караля выраслі там, калі ён не насіў заўсёды нешта на галаве, нікому не дазваляў здымаць там свой галаўны убор, і там ягоны цырульнік нейкі, вот такі, ён абсалютна вот загадаў пад страхам смерці нікому не казаць, бо ён там яго падстрыгаў, а ён не мог нікому не казаць, і ён тады пабег і ў раку, і ў трыснёг прашаптаў, што ў караля Мідаса асліныя вушы, і трыснёг вот так вот па ўсёй зямлі гэта перадаў. І трыснёг шумеў і казаў, у караля Мідаса асліныя вушы. Это вядомы вельмі грэцкі міф, але гэта я яго сюды зараз прыплятаю да таго, што гэта зноў кароль асёл. Што гэта зноў гэтая сувязь, асліная сувязь, асліна-каралеўскія рэчы. Яшчэ ў яўрэйскай Бібліі ёсць вельмі цікавы момант. Давайте мы таксама яго паглядзім. Гэта першая кніга каралеўстваў, это значыць, адпаведна, у каго расійская традыцыя, трэцяе царства. Так? Першы раздзел, і там вот можна, там вялікі кавалак, но мы можам яго просто разбіць на два, 33, 35 вершы і 38, 40. Знайдзіце. Это вельмі важны кавалак. Это кавалак пра тое, што это адносіны паміж Давідам і ягоным сынам Саламонам. Давід кароль, а Саламон той, хто будзе каралём. Так, і вот зараз вот прачытайце, што там адбываецца. І сказаў ім цар: возьміце з сабою слуг гаспадара вашага і пасадзіце Саламона, сына майго, на мула майго, і звядзіце яго ў Гіён. І хай памажа яго там Садок святар і Натан прарок у цара над Ізраілем. І затрубіце ў трубу і абвясціце: хай жыве цар Саламон. Потым прывядзіце яго назад, і ён прыйдзе і сядзе на троне маім. Ён будзе цараваць замест мяне, яму запавядаў я быць правадыром Ізраіля і Юды. Ну там 38-40 вершы. І пайшлі Садок святар, і Натан прарок, і Ванея, сын Юдая, Хелетэі і Фелетэі, і пасадзілі Саламона на мула цара Давіда, і павялі яго ў Гіён. І ўзяў Садок святар рог з алеем з скініі, і памазаў Саламона, і затрубілі ў трубу, і ўвесь народ усклікаў: хай жыве цар Саламон. Вот пазнаеце у Марка гэты сюжэт? Народ, які ўсклікае, які будзе імгненна пасля гэтага, народ будзе штосьці ўсклікаць, так? Але што народ усклікае? Паглядзіце, што адбываецца. Гэты мул, это асёл, да? У Давіда ёсць асёл, і ён яго перадае Саламону разам з пасадам. Гэта як атрыбут каралеўства. На гэтым, вось, на гэтым асле той, які мусіць стаць каралём, едзе туды, дзе ён будзе памазаны афіцыйна на каралеўства, і ён сядзе на пасад. То есть вот гэты вот асёл перадаецца як сімвал, як атрыбут, як знак каралеўскай улады, ад бацькі да сына. Вот. Але гісторыя нам яшчэ цікавая тым, што сапраўды там вот народ усклікае, радуецца і крычыць і вітае караля. Дарэчы, і у рымскай традыцыі ёсць таксама рэчы, ёсць эта гісторыя пра імператара Тыберыя, это якраз вот, ну, гэты час, это якраз вот пасля разбурэння храму, перад разбурэннем, так, вот гэты перыяд, калі асёл напророчыў Тыберыю, што ён будзе каралём. Таксама ёсць эта гісторыя. То есть это вот гэтая сувязь моцная. Але гэта як бы не адна сувязь. Вот мы пабачылі, это сувязь з каралеўствам, это сувязь яшчэ, вот як мы пабачылі з гэтай з ахвярнасцю. У Сірыі, на сірыйскай тэрыторыі, вот трэцяе тысячагоддзе да нашай эры, вельмі-вельмі многа было знойдзена гэтых статуэтак асла з вершнікам, таго, хто на ім сядзіць. Там яны вельмі часта бываюць, галавы няма, она там, это ж з зямлі выкапаная, атрывалася, але на асле відаць, што ногі шчыльна трымаюць, а ёсць, што нават гэтыя фігуркі захаваліся. І гэта трэцяе тысячагоддзе, да, да нашай эры. То есть это дзесьці 24-е, 23-е стагоддзе. Это прыкладна, вот мы казалі, в 25-м стагоддзі Гудея, сумерскі кароль, вот дзесьці больш-менш вот гэтыя стагоддзі, гэты самы час, толькі што другі бок, на ўжо на ўсходнім Міжземнамор'і, надзвычай пашыраны гэты культ. І вот такая колькасць гэтых скульптур гаворыць пра тое, што яны культавыя. То есть яны не падпісаныя ніяк, так? Яны нам, на іх не напісана, што яны і як яны, але яны па сваёй масе і па месцах, дзе яны знойдзены, падказваюць нам, што яны былі асацыяваныя з ахвяраваннямі, відаць, хутчэй за ўсё, богу грамаўніку кшталту Адады. То што гэта зноў-такі вот гэта некая ахвярная істота, і яна асацыюецца, і потым мы бачым яшчэ літаратура, яшчэ розныя тэксты. Вот там захапілі кавалачак з урскі тэкст, там, дзе ён называе сябе аслом прызначаным кароль, аслом прызначаным для бегу. Але гэта яшчэ не проста вот аслы, гэта яшчэ вельмі моцны вобраз мужчынскай сілы. І ён звязваецца з каралеўствам, як это звычайна на старажытным Блізкім Усходзе, вот гэта ці вобраз быка бога, ці вот там, дзе вот гэтая фертыльнасць звязаная з уладай. І вот гэтыя два матывы, гэтыя вот мужчынскай фертыльнасці моцнай і улады, яны звязваюцца ў гэтым вобразе маладога асла. І ёсць вот, вядомы вельмі тэкст «Плач Інаны па Думузі», ёсць суверскі, ёсць акадскі, дзе Інана, паміж іншага, плачучы, гаворыць, што ягонага збеглага асла ці ж я, дзяўчына, не вярну. Вот ягоны збеглы асёл, это таксама проста вот як, як ягоная мужчынская сіла. І вот гэты вось анья, гэтае слово, аяру у Бабілоне, памятаю слово, месяц, красавік травень, месяц года, які звязаны якраз з гэтым з вобразам асла. І якраз у гэты месяц у Аяру адбываецца гейрос гамус, адбываецца вот гэты сакральны шлюб боскі. Да? Таксама пра яго неяк у іншым кантэксце пра гейрос гамус мы з вамі казалі, таму зараз не будзем асабліва затрымлівацца. Але гэта вот таксама гэты асліны месяц, калі адбываецца боскі шлюб, які апладняе зямлю. Вот. І семантычна гэта звязана са словамі і сын, муж, герой, малойца, вот такая вот некая вот, такі. І ёсць яшчэ такі выраз бабілонскі «забіць асла», які азначае заключыць мір. Значит, калі мы забіваем асла, вот асёл зноў такі вот, як это, як ахвярны міратворца паўстае, так? Так што вот мы, бачыце, што гэта абсалютна вот непросты вобраз. І тое, што вот, што Ісус выклікае да сябе гэтага маладога асла, на кім он збіраецца ўваходзіць у Иерусалим, вот оно таксама вот гэта всю это вот вся семантыка за гэтым стаіць. Это вельмі моцны образ. Яшчэ вот, яшчэ да гэтага глядзіце, што як ён гаворыць пра гэтага асла, як вы яго знойдзеце, дедеміном ён будзе прывязаны. А вы павінны яго вызваліць. Вот людзі, слоўкі, значыць, просто вот развязаць так, вызваліць. І вот гэтае слово «звязаны» у нас некалькі разоў праз Маркава Евангелие праходзіць, і праходзіць у двух розных іпастасях. Вот як бы ранняя частка, галілейская частка, ён не мае гэтага, вот, ён у дзеяслоўнай форме, таму што вот гэта дедемінон, гэта дзеепрыметнік, а для дзеяслова део, да? Я напишу таксама део. Вот они такие вот, део и юо, так, вот это звязывать, развязывать. Такие вот базовые дзеясловы. Але тут ён, у яго тут будзе асёл дедемінон. Звязаны. І у першай частцы, у галілейскай частцы, у нас было звязванне. Вот згадайце, хто у нас, в якіх кантэкстах у нас, хто у нас бываў, каго трэба было звязваць? Бесноватый в дровах. Вот того, что в пячорах сядзеў, так, яго там ланцугамі звязвалі, так? І ніхто не мог там, ён згадваецца. Той, што у якім легіён сядзеў, так? Вот ён звязваўся. Яшчэ, можа, згадаеце, хто? Моцнага. Вось. Вот это вот таксама важна. Той, што ніхто не ўводзіў до моцнага і не абрабуе яго, не звязаўшы яго папярэдне, так? Вот гэта значыць, што вот, ён там быў звязаны. Яшчэ Яна звязалі. Звязалі і перад тым, як яго забіць. А тут у нас вот у дзеепрыметнікавай форме. Там яшчэ, от, і вот, ён будзе, вот, яшчэ раз будзе адзін раз звязаны, будзе Ісуса будуць звязваць у 15 раздзеле, там, дзе мы будзем выходзіць вот на гэтыя сувязі з першай часткі. А вот гэта частка, ён у нас потым таксама ў 15 раздзеле, дзе прыметнікам звязаны, вот, апроч звязанага асла, у нас будзе Барабас звязаны. Вот гэта вот, вот гэта вот зараз сабе зацемце, таму што гэта важная вельмі сувязь. Мы калі дойдзем да Барабы, вы тады паспрабуйце гэта згадаць. Да? І, значит, вот, вот, але тут адразу паўстаюць, тут гэтыя асацыяцыі все паўстаюць. І гэтыя вот і звязванне моцнага, вот, і звязванне легіёну, вот гэта все, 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 все дзесьці, вот, вот, потому что і звязванне моцнага, звязванне легіёну, яны звязаныя, ну, прабачце за каламбур, так, яны звязаныя паміж сабою, гэтыя гісторыі, так, это зноў-такі вот той, хто уладарыць, ці гэта легіён уладарыць, так, ці гэта вот гэты вот, не назва, там ён потым называе шатана уладарыць, так, вот той, хто мусіць быць звязаны. Так? А тут зараз вот будзе вот гэтая іншая сувязь, так, звязаны той, хто будзе вот несці Ісуса в Иерусалим. Вот. І от давайте адразу за гэтым наступная гісторыя, працяг гэтай гісторыі, як ён адбываецца, так? Вот давайте мы дайшлі, нешта перагарнулася, так? Ад 8 верша, ад 8 верша до 10. 8, 9, 10. Вот завяршэнне гэтай гісторыі за словом. І многія пасцілалі адзежу сваю на дарозе, а іншыя рэзалі вецце з дрэваў і усцілалі ім дарогу. І тыя, што ішлі перад і за ім, крычалі, мовячы: «Асанна, благаслаўлёны, што ідзе ў імя Госпада! Благаслаўлёна царства айца нашага Давіда, якое ідзе ў імя Госпада! Осанна на вышыні!» Угу. нам вельмі важна як бы дзве рэчы. Адна таксама вот гэтыя гіпатэксты, якія Марк бярэ для сваёй гісторыі. А другая, вот давайте мы з яе пачнем. Што вот, уявіце сабе гэту сітуацыю. Значит, дзесьці гэта далёка яшчэ да Іерусаліму. То есть гэта некія тыя паселішчы. Прытым вот мы бачым, што ў яго гэтае Бетанія, там дзесьці будзе Бетанію вяртацца. То есть Бетанія ў яго такая база перад Іерусалімская. Людзі ідуць на Пасху в Іерусалім. То есть, што уявіць сабе, што па дарозе ідзе натоўп, вельмі лёгка. Але гэты натоўп не мае ніякага дачынення да Ісуса. Гэта не тыя натоўпы, якія збягаліся персанальна да яго. І вот тое, што мы бачым тут, вот у гэтай гісторыі, як яно гучыць вот на розных узроўнях. Што вот калі мы уяўляем сабе, што Ісус сядае як вот гэта, як кароль, жаніх, прарок, месія на маладое асля, так? І едзе трыумфальна в Іерусалім, пры тым, што яму пасцілаюць дарогу вопраткамі, голлем і крычаць яму асанна. Мы зараз прачытаем, адкуль гэта, так? Это нам будзе вельмі важны гэты псальм. І яно вот як бы сядае ў такую цельную карціну, якая вельмі моцна замацавалася у культуры, у нашай традыцыі. У гэты вельмі ўрачысты въезд Ісуса в Іерусалім. Але калі мы глянем, што адбываецца ў Марка, такога урачыстага въезду няма. Это урачысты въезд, это на тым узроўні, які зноў-такі не бачны іншым людзям. Это вот не тое перамяненне на гары, якое бачаць вучні. Тому што гэты натоўп ідзе ў Іерусалім дзеля сваіх мэтаў. І вы паглядзіце, як вельмі выразна тыя, што ішлі перад ім, і тыя, што ішлі за ім. То есть людзі, якія ідуць перад ім, якія ідуць за ім, яны проста, вот все, хто туды ідуць, яны гэта робяць, яны кладуць эту вопратку на дарогу і крычаць гасанна. Яны не крычаць гэта Ісусу. То есть яны тое, што гэта звязана з Ісусам, это вот гэтае на гэтым тонкім маркавым плане адбываецца, калі людзі там не распазнаюць Ісуса, але не распазнаючы гавораць пра яго некую праўду. Тое самае, што будуць і фарысеі рабіць, там, то, што пастаянна у нас адбываецца в Евангелии, што не ведаючы таго, прагаворваецца некая вельмі значная праўда. Але людзі не вітаюць Ісуса, яны не яму крычаць гасанна. Яны крычаць гэта паводле велізарнай традыцыі. Бо давайте мы з традыцыі, это, безумоўна, самае асноўнае, гэта макабейская. У нас у кого ось уцёк, у кого-нибудь ёсць там, дзе полная Біблія, так? Там, дзе вот, першая кніга Макабеяў, ці калі сёмуха, то у яго няма. А у яго ёсць, але вот ёсць ён уцёк. Можна, в прынцыпе, мне тут ёсць гэты тэкст. Гэта вельмі важная гісторыя. Мы бачылі, што ў Ісуса гэтыя макабейскія гісторыі паўтараюцца, што ён вот гісторыю Макабеяў пракручвае параллельно вот с этими разом, как он прокручивает историю Илии, историю Моисея, Давида, вот что это все проходит, и Маккабеи в том лику проходит. Але гэта яркий, вельмі важный текст у першай кнізе Маккабея. Вот у кого-нибудь есть Маккабей, да? Ну давайте, вот 13:51, 51:52. 13, да. Гэта все адбываецца, гэта, у Иерусалим уваходзіць Сымон Маккабей. Ён вот уже город узяты, так? І ўвайшлі у яго ў 23-й дзень другого месяца 171 года з песнямі і з пальмавымі галінкамі. Вот там оборудно читайте, с песнями, с пальмовыми галінкамі, как мы это все зараз пачулі. І з пальмавымі галінкамі, і з кімваламі, і з арфамі, і з гімнамі ды песнямі, бо вялікі непрыяцель быў выкінуты паміж Ізраіля. І Сымон рашыў, што гэты дзень будуць святкаваць штогод з радасцю. І умацаваў гару святыні, што была каля крэпасці, ды абжыўся там са сваімі людзьмі. Ага. Вот Сымон Маккабей дае загад, што штогод святкаваць гэты дзень уваходу ў Иерусалим. Вот так вот урачыста, святочна, з песнямі. І вот это мы зараз бачым таксама, вот гэты уваход у Иерусалим, які нагадвае уваход Сымона Маккабея. Але што гаворыць натоўп, давайте перш-наперш Гэта, конечно, у нас будзе 118 псальм. Значит, це па септуагінскай традыцыі 117 адпаведна. Давайте мы яго знойдзем. Ён то нам будзе патрэбны і цяпер, і потым. Ну, давайте вот 26 верш вот тут вот конкретно нам патрэбны. Благословен грядущий во имя Господня, благословляем вас из дома Господня. Угу. Там нам патрэбны, это вот это кластер псальмаў невялікі, якія завуцца макабейскімі псальмамі. Яны як бы прыпісваюцца Давіду, але вот сам гэты псальм робіць у яго першыя словы даюць акростык на Сымона Макабея. То есть это вот яны выразна звязаныя з макабейскай гісторыяй. І вот весь гэты псальм, мы яго весь чытаць не будзем, але, конечно, пажадана было бы весь гэты кантэкст. Давайте мы яго, ведаеце, што? Вот прочитаем яго ад 21 верша і до конца. Гэты псальм. Ага. Славлю тебя, что ты услышал меня и соделался моим спасением. Камень, который отвергли строители, соделался главою угла. Это от Господа, и есть дивно в очах наших. Сей день сотворил Господь. Возрадуемся и возвеселимся воной. О, Господи, спаси же! О, Господи, споспешествуй же! Благословен грядущий во имя Господне. Благословляем вас из дома Господня. Бог Господь, если я у нас. Бежите верными жертву, ведите к рогам жертвенника. Ты, Бог мой, буду славить Тебя. Ты, Бог мой, буду превозносить Тебя. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Угу. Вот это больше-меньше то, что кричат люди. Вот то, что вы прочитали «Уратуй», вот это и есть Гасанна. Вот это и есть только что Марк дае яе вот этому гебрайскому, это само слово, оно хоть это арамейское слово, оно в гебрайской Библии гучыць Гасанна, и по-гебрайску оно гучыць дзіўна, потому что это такое не зусім гебрайское слово. И оно по-гебрайску ідзе як хошия, это уратуй, мна, зараз, вот у гэты момант. І вот гэтае вось уратуй нас, так, уратуй, вот просто вот зараз вот такое, оно гучыць як, ну, такая вельмі адчайная просьба альбо патрабаванне. Потому что это так, это моцны такі вот гук. І вот гэты вот хошияна, это якраз тое, што вот вы чуеце ў гэтым псальме. То есть подложка под гісторыю это псальм. І вот вы павінны разумець, што людзі ідуць і крычаць «Уратуй нас» і благословено той, хто ідзе ў імя Яхве, у імя Господа, так? Яны крычаць гэты псальм. Яны не гукаюць Ісуса, яны не вітаюць Ісуса, яны вітаюць Ісуса, не ведаючы таго, вот што адбываецца. Так? Вот гэта вот вельмі важна. І вот таму гэта, вот, гэта як бы пайшло люстэрка перамянення. Потому что ў перамяненні, там, дзе вот всё, як бы, вот, схаванае робіцца бачна, дзе вот гэты валюшнік на зямлі становіцца на сваё месца, дзе Ісус паўстае, вот сапраўды гэтым вот, як тым, з кім не зраўнаецца шатан, так? І гэтая гісторыя, дзе ён ужо ў славе сваёй, але вот у той славе, якую ён явіў на перамяненне, але якую ніхто не бачыць. Вот ён ідзе, вот ідуць тысячы людзей. І сярод тысячы людзей ён не адзін на асле, можете мне паверыць. Што ён не адзін, хто вот, таму што таксама это было вот это камусьці, можа, яшчэ хацелася, так, на асле праехаць. І вот это ідуць людзі, ідуць, едуць, крычаць, гукаюць, таму што яны ідуць вот святкаваць гэты, святкаваць Бога. І вот это, і гэта вот таксама вот люстэрка тых натоўпаў, якія хінуліся да Ісуса, і натоўпа, які Ісуса не заўважае, але як бы на яго всё равно працуе. Вот это вот важно вельмі нам. Можна пытанне? Ага, конечно. Ну, як тады растлумачыць тое, што многія кладуць адзежу і галіны такія? Вот, тыя, хто яго пазнаў, это Не. так можна разглядаць? Не, глядзіце. Ці яны ўсім кладуць, хто на аслах едзе? Не, там, відаць, это не яму кладуць, не на аслу пад ногі. Там, конечно, кладзенне адзежы пад ногі гэта перабор відавочна, зноў-такі канцэптуальна, таму што класць адзежу, адзежа кладзецца зноў-такі каралю, уладару. Вот мы это, там, дзе, вот, там, дзе вот мы з вами чыталі, гэтыя вот урачыс, вот, згадайце, дзе Давід перадае Саламону каралеўства, там таксама рэжуцца галінкі. Зразаць галінкі і класці іх пад ногі уладару, гэта мы бачым, гэта традыцыя. Но ўжо пасціланне адзежы гэта тое самае. Зараз натоўп, які ідзе ў гэтай гісторыі, натоўп, які ідзе ў Іерусалім, яны чакаюць Бога. Яны яго вітаюць. Бог ідзе ў Іерусалім, Бог збаўца ідзе ў Іерусалім. Так? Таму што сам па сабе свята, цэнтральнае свята года, але сюжэт свята гэта вызваленне з Егіпту. Сюжэт гэтага свята. Але є сюжэт, які абрастае магутнымі традыцыямі за вельмі вялікі перыяд часу. І гэта, па сутнасці, это вітанне Бога. Гэта можна расцэньваць як экзальтацыю такую, што Так. яны настолькі натхнёныя, што яны... Так, так. Гэта менавіта экзальтацыя. Што-небудзь яшчэ з гэтым паглядзіце, так? Таму што нам тут яшчэ важна некалькі момантаў у гэтай гісторыі. Бо гэтая гісторыя, вот гэтае пасыланне да асла, пасыланне па асла і прывод асла, яна потым вельмі, вельмі падобна, структурна паўторыцца ў 14 раздзеле. Вы ж згадаеце, калі З пакоем, калі ён шукае з пошукам пакоя. Вот паглядзіце, гэта 14 раздзел, так? 13, 16 вершы. Вот глядзіце, мы толькі мы чыталі это першыя 6 вершаў пра асла, і ў 14 раздзеле 13, 16 вершы пра пакой. Вот давайте, вот глядзіце, як будзем чытаць першы верш, вот просто давайте вот паралелі зробім. Ён паслаў двух вучняў, што мы маем у 14-м? Таксама пасылае двух вучняў. Пачынае двух вучняў. І ён сказаў ім, І таксама кажа у 13. І ён сказаў ім. І ён сказаў, і вы знойдзеце, там ён кажа, вас сустрэне. То есть зноў-такі вы знойдзеце, так? Тут скажыце Господ, ці уладар, ці гаспадар, і там было скажыце таксама, так? Потым і яны пайшлі у 14-м, і яны пайшлі, і яны знайшлі, і яны знайшлі, і апошняе, як Ісус сказаў, там так, як ён ім сказаў у 14-м. Павінна дакладна паўтараецца структура. Значит, з тым, каб калі мы будзем чытаць 14 раздзел, калі мы даходзім да гэтага кавалку, мы павінны трымаць у галаве, што гэта гісторыя ўжо адбылася. Што гэта вот зноў паралель, ідзе зноў паралельная ценевая гісторыя, цень адна адной гэтай гісторыі. Ну, значит, гэта абавязкова пастараемся не прапусціць, так? Што яшчэ нам тут вельмі важна, так? Куды ад гэтага мы ідзем? Дайце, калі па гэтых, па Гасанна і асле ёсць пытанні, давайте тады высветлім, калі не, тады будзем далей. Потому что далей вот у вас улюбёная гісторыя, так, пра фігі. Ну, давайте з фігамі адразу разбяремся, дзе мы эти фігі бачым. Дзе яны у нас? Значит, тут у нас у 11 раздзеле. Давайте згадаем все гісторыі з фігамі. Калі мы іх разам возьмем, мы тады зможам пабачыць, што адбываецца. Значит, першае, вот 12, 14 вершы, так, у нас? Адразу глядзіце. Ну, давайте прочитаем. На другой день, когда они вышли из Вифании, он толкал и, увидев издалека смоковницу, покрытую листьями, подошел, не найдет ли чего на ней. Но пришед к ней, ничего не нашел, кроме листьев, ибо еще не время было собирания смокв. И сказал Иисус, ей Иисус: отныне да не вкушает никто от тебя плода вовек. И слышали это ученики его. Значит, что в этой истории не так? Она не мусит плодоносить зараз. Да, потому что не час еще. Не просто не мусить. Там это еще больше складано. Калі ёсць лісце, то будуць і гэтыя, будуць і... Яны адначасова, фігі на фігах, яны адначасова і кветкі, і плады. Яны там бесчасныя. Значит, гісторыя адразу, што мы павінны разумець, што калі мы яе чытаем, вот просто вось, як она на паверхні напісана, она абсурдная. Што не ў пару, пра каго гаворка ідзе? Гаворка пра яго самога. Яго місію. Значит, одна рэч. Вот, давайте, нам это три истории все патрэбны. Значит, вот это вот 11 верш, потом 12, 14. Наступнае 11 раздзел. Якія там вершы? 20, 21. 20, 21, так? Ну, это как Петр, да, там же отказ Иисуса. Ну, вся это снова повторяется. И еще где у нас есть? Памятаеце, в 13 разделе, там вельмі важно тлумачэнне этой истории, по сути, верши 28, 29. Они все три связаны между собой, безумовно, потому что это вот три фігі сярод гісторыі, так? Значит, у гэтай гісторыі мы пакуль што бачым загадку, так? Самая першая гісторыя нам незразумелая, пакуль мы не прачытаем астатніх. У гэтай гісторыі мы бачым, што Ісус перш-наперш, дзеяслоў, які ўжываецца, Ісус згаладаўся. Мы гэты дзеяслоў бачылі ўжо ў Евангеліі. Можа, хто-нибудь згадаеце? В Евангелии? Так. Где люди были голодные, кормление? Там они просто были, люди голодные, людям нема чего есть. А это было у дискурсе Иисуса, потому что это Иисусова история, абсолютно на 100%. Ну, это та история, вот про те, что мы казали, есть истории, которые отбываются з ним для яго. А есть история, які тое, што вот хтосьці штосьці пабачыў, тое пабачыў штосьці тое, што ён пабачыў, зразумеў тое, што ён зразумеў. Але за гэтым стаіць тое, што робіць сам Ісус паводле яго самога. І вот гэта з тых гісторый. Ён згаладаў, калі ён гаворыць у адным з гэтых вялікіх гэтых дыскурсаў, спрэчак з тымі, хто з ім прыходзіць спрачацца у першай частцы. Калі кажа, ці ж не чыталі вы, як Давід, калі ён згаладаў, і вот калі хлябы пачынаюцца. Так? Вот першая завязка на хлябах. І вот калі там ідзе завязка на хлябах, таму што сюды, безумоўна, трэба яшчэ тую гісторыю вывесці, бо там будзе Давід і хлябы. І хлябы, так? Давід згаладаў. І тое, што зрабіў Давід, Ісус потым робіць у двух кармленнях. 12 хлябоў, 5 хлябоў, ён тут згадывае 5 хлябоў, да? Ісус забраў хлябы. Там, дзе, памятаеце, дзе мы казалі, дзе блытае імёны першых святароў, дзе таксама дзве гісторыі. Это вот якраз вот тая самая яркая ситуация, про якую я вам казала, что вы просто вось за любы эпизод потягните и будете размотывать все Евангелие. Вот это вот за гэты эпизод вы потягнете, вы размотаете увогуле все Евангелие. Все гісторыі, якія былі. Значит, тут адразу у яго паўстае некае вялікае пытанне. То есть, сувязь у яго будзе з некімі вялікімі гэтымі паўтарэннямі, ці хутчэй не паўтарэння, як сказаў, гэтымі ініцыяцыямі, якія ён сам сабе робіць. Так? Ці шляхам галілейскіх гісторый. І што ён прыходзіць да гэтай? Ён не прыходзіць да яе есці. А ён прыходзіць паглядзець, ці не знойдзе ён чаго-небудзь на ёй. А што ён павінен на ёй знайсці, чытаем тут. Давайце зараз 13, 28, 29. От смоковницы возьмите подобие. Когда ветви ее становятся уже мягки, пускают листья, то знаете, что близко лето. Тогда, как вы увидите, то сбывающимся, знаете, что близко, при дверях. Что уже близко. Значит, что... Вот дзеля чаго ён гэтую смакоўніцу тут расказвае, яна там таксама не да месца, там можна бы без яе спакойна абысціся. Гэтая гісторыя тлумачыць гэтую, вот гэтую, гэты сандвіч, вот эту двойную гісторыю. Смакоўніца дае знак. Вот тут вот, што час прыйшоў. Вось што ён гаворыць вельмі выразна, адкрытым тэкстам у 13 раздзеле. Так? Смакоўніца дае знак, што час прыйшоў. Значит, што ён робіць тут, адпаведна? Ён ідзе ў смакоўніцы шукаць знак, ці прыйшоў час. То есть ён прыйшоў вот так вот ён прыйшоў. У яго пытанне. Ён у ёй нічога не знайшоў. Значит, час яшчэ проста не прыйшоў. І ён сыходзіць. Ісус атрымаў адказ на сваё пытанне. Всё. Для яго гэтая гісторыя магла бы быць закончана. Але гісторыя працягнулася іншым чынам. Таму што мы памятаем, што ёсць яшчэ ёсць персанаж, які ідзе за ім ад 8 раздзелу, так? Ёсць той, каму загадана было, ці дазволена было ісці следам, які будзе рабіць усялякія рэчы, так? Які паўстане ў нас вот у 14 раздзеле, вот у той паралелі, якую вы толькі што прачыталі ў пошуку пакоя падрыхтаванага, які можа паўстаць і ў гісторыі асла, там яго таксама можна, в прынцыпе, пачуць. Там вот гісторыя асла мы прапусцілі той момант, калі ён гаворыць, ён спатрэбіцца, што ён загадвае сваім вучням сказаць, ён спатрэбіцца ягонаму уладару. Але ўжываецца гэтае слово «кіріос» грэцкае, якое мы можам прачытаць як урачыста, як Господ, і можам прачытаць проста ягонаму уладару. І тады, што і гавораць вучням, калі людзі пытаюцца, навошта вы адвязваеце? Няхай што на гаспадару ягонаму патрэбна. А пра гаспадару хто маецца на ўвазе? Так, вот хто гаспадар, так? І вот тады гэты два, і вот гэтыя гаспадара, мы таксама мы гаспадара сустракалі. Так, и вот это, значит, люди подумают, вот до кого сказала, что у этого молодого осла есть свой господар, ну и оно до господаря ведут. Але тое, что, але Иисус не может быть господаром этого осла, потому что он пришел из неведомо откуда. Значит, зноў, вот тут здесь вот таким вельми-вельми вот важным, але тонким обертоном гучыць, кто ему этого осла не забяспечвае. Той, зноў-таки, вот той некий господар, так? Вот той господар. И тут же это слово звязаны, вот тут же звязать, развязать, вот гэты загад Иисуса, что Иисус прамаўляе да вучняў, калі адпраўляе іх адвязваць асла, вот там зноў-таки вот гэты вось гэты ценевы персонаж гучыць. Але гучыць так, што вы можете яго спакойна прапусціць. І ён же ж прагучыць потым у пошуку памяшкання для апошняй вячэры. Але вот тут ён гучыць зноў. Тому што ён у нас тут паўстаў, вот глядзіце, тут зноў-такі вот это все маркавыя загадкі, якія ён расстаўляе, якія вот, але загадкі, якія ён сам жа ж дае ключі, якія адгадаць. Значит, тут мы пабачылі, што вот гэты вось, вот гэты персонаж у нас тут гучыць. І вот тады яны прыходзяць, зноў праходзяць праз гэтае дрэва. Тое дрэва, не тое дрэва, ну там, калі там, ну, уявіце сабе, там одна гэтая інжырына стаяла. Звычайна, іх можа быць много, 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 много гэтых дрэваў. Там вы калі-небудзь былі у гэтых цёплых краінах, калі вы бачылі, як гэты інжыр расце, ну, там паўсюль расце, там паўсюль вельмі много. Ну, нейкім чынам вучні пазналі дакладна тое самае дрэва. І пабачылі, што яно засохла. І Пётра як на гэта рэагуе? Пётра кажа, што ты пракляў гэтае дрэва. То бачыш, о дрэва, якое ты пракляў, засохла. Ён яго не праклінаў. Гэтае слово, это оно ўвогуле, оно таксама слово для праклёну ужываецца адзін раз на Евангелі. І гэта Это інтэрпрэтацыя Петра, інтэрпрэтацыя вучняў. Калі ён сказаў, і вот тут вот паглядзіце, што, чаму мы вот гэтую сувязь бачым. Ён кажа, хай ніхто не есць з цябе давеку. З каго з цябе? З каго з цябе? Пра каго? От, і тут зноў згадваем восьмы, тую калізію, якую мы бачылі ў восьмым раздзеле, калі Пётр адводзіць яго ў бок, пачынае яму пярэчыць, Ісус глядзіць на Петра і кажа яму, стань за мною, шатане. Так? І тут падобная калізія адбываецца. Ён глядзіць, і, вот, і, як і вербальна яна падобная, і сказаў яму, так? Вот, як бы, вот, на Петра глядзіць, але гаворыць не Петру. На дрэва глядзіць, але гаворыць не дрэву. Такая самая сітуацыя. Вот, я хочу, каб вы это все зараз пачулі і пабачылі, вот, і кінематаграфічна гэта сабе ўявілі, візуалізавалі. Вот што зноў Ісус размаўляе з тым самым сваім гэтым, як мы яго называем, так? Вот, супраціўнікам, тым, хто вот, ягоны асноўны суразмоўца праз усё Евангелие, з кім ён спрачаецца праз усё Евангелие. І ён зноў робіць дакладна тое самае, што ён рабіў тады з Петром. То есть ён глядзіць, як бы вось, вот, людзі збоку будуць бачыць, што ён глядзіць на Петра, але гаворыць ён не Петру. І людзі будуць бачыць, што ён глядзіць на дрэва, але гаворыць ён не дрэву. І кажа, хай ніхто не есць з сябе плоду да веку. І калі ён праходзіць другі раз, яно ўжо гатовенькае, всё засохлае. Спектакль вот тут вот адбываецца, вот у гэтай другой частцы. І спектакль вельмі ўражвае вучняў. Кажа, глядзі, дрэва, якое ты пракляў, засохла. А Ісус, паглядзіце, вот як звычайна робіць Ісусу Марка, не адказвае на тое, што яму гаворыць, а пераводзіць гутарку ў іншы бок. І што ён сюды? Які ён сюды дыскурс уводзіць? Зноў. Веры. Это зноў, это ягоны галоўны дыскурс з ягонымі вучнямі. Галоўнае, пра што ён гаворыць са сваімі вучнямі. І тое, дзе ў іх ніяк не, яны ніяк не знаходзяць паразумення. Вот сюды ён гаворыць пра веру. І ён кажа, што майце веру. То есть ён зноў, ён ніяк не рэагуе на тое, што сказаў Пётр. Што Пётр кажа, вот, ну, глядзі, як здорово, так ты пракляў, дрэва засохла. І Ісус, якби, вот, это таксама такая спакушалка, вот, штосьці пра гэта пагаварыць. Ісус не купляецца на гэта. І перазварочвае ў другі бок, кажа, майце веру. І вот тады, калі у вас вера ёсць, вот тады ўсё магчыма. І вот гэта вельмі важны момант перад, зноў-такі, вот перад уваходам в Иерусалим. Это апошняе, што ён гаворыць перад самымі нейкімі важнымі падзеямі. Зноў пра веру. Ён ім нагадвае, дзе яны павінны знаходзіцца, вот у якім полі, як яны павінны мысліць. Ну, але зразумела, што ён ім нагадвае это весь час. Так, з тым самым эфектам, але вот тут это вельмі важна. І вот такім чынам вот гэта вот все тры эпізоды, вот яны адзін аднаго тлумачаць. Толькі што, ну, вы калі мы паглядзім кантэкст гэтых эпізодаў, то гэта будзе яшчэ больш. Ну, тады я это пакіну на вас, на самастойную працу, раскруціць іх до конца. Потому что у 13 раздзеле важны кантэкст. Вы памятаеце, які там кантэкст? Там храмавы кантэкст разбурэння. Да? Разбурэнне і ўвогуле вот гэтых вот страшных дзён, якія ідуць наперадзе. І гэта напярэдадні Ісусавых уласных пакутаў. І вот это все звязана з гэтай смокай. Это вот тыя знакі, якія ён шукае. Знак, які ён шукае для сябе ад смоквы, знак, які ён не знаходзіць. Зноў ягоная гутарка з ягонай ценню і спектакль, які гэта цень робіць для вучня. Так, ну што, паехалі далей, так? Ці яшчэ ёсць пытанні? У меня пытанне. Ага. Вот это вот дзеяслов згаладаўся, ні в одном, ні в одной Евангелии не пишу. А як? Ну, там, Залхал. Адчуў голод. Напрыклад, Захацеў есці. Ну, гэта вот Захацеў есці. Ну, згаладаў. Вот, это пейнау, это слово грэцкі. О, тут написать. Вот, і ад яго там утвораная форма. Дзеяслова азначае вот, адчуць голад. Ён ужываецца вот, і вот як у вас это залкал, славянскае слово. Но оно, в принципе, вельмі адэкватна сюды, таму што вы можете его ужыць у пазаежавым кантэксце абсалютна. Абсалютна пазаежавым кантэксце. Як вот у нас, мы пра ежу так не гаворым, але калі мы, напрыклад, пра смагнуць, прагнуць, так? Вот прагнуць чагосьці, прага гэта хаценне. Менавіта як в сябе штосьці заправіць, але мы ўжываем яго абсалютна не ежавым кантэксце, як і смагу. Так і гэта. Это не ежавы кантэкст. Не, ну глядзіце, ён як бы злучвае два кантэксты. Таму што слова з ежавага кантэксту. Слово як бы з ежавага семантычнага поля. І калі яно гучыць, што от як гісторыя выглядае да вучняў, так? Нібыта ён захацеў есці і пайшоў з дрэва сарваць сабе ягаду, калі яшчэ ягады не растуць. То есть оно вот так вот гучыць. Вот оно сапраўды гэта гучыць абсурд. Але і трэба мець на ўвазе, што гэты кантэкст, што ежавы кантэкст важны, таму што каб гэта сапраўды з этой фігай, фігавым дрэвам, каб это всё паўстала, каб всё на месца села, каб всё было вот дакладна раскладзена, як оно і павінна быць. Але гэта, ну, я не ведаю, як скажам, як яго лепш перакласці па-беларуску. Потому что захацеў есці, это зусім не тое. Спрагнуў, потому что со смака то абсолютно пропитво. Вот, ну, штосьці вот такое. Яшчэ чаму гэта менавіта фігавае дрэва? Вот мы зусім гэты момант прапусцілі. Чаму гэта смоквы? Ці інжыры, ці фігі? Як вам больш падабаецца? Я вам казала, што у меня дагэтуль это в галаве маёй няма, як гэта лепш перакладаць па-беларуску. Я вам казала, што у песні песня, вот Шупа пераклаў фігавае дрэва смоквы. У яго смоквы на фігавым дрэве. Ну, можа быць, фігавае дрэва ці смакоўніца фігі. Смакоўніца фігі, вот так вот зрабіў. Смакоўніца фігі. То есть фігі на смакоўніцы. У нас три слова ёсць ажно на гэта, бачыце, ёсць вот это еўрапейскае слово фігі і фігавае дрэва, ёсць вот это некае слово, это смоквы, смакоўніца, і ёсць сучаснае інжыр. Одно слово і для плода, і для дрэва. Я не ведаю, як вам лепш это всё гучыць. Давайте прочитаем теперь, поглядим, чаму гэта всё ж таки вот это фігі, смоквы, інжыры. То есть чаму гэта не якая-нибудь іншая расліна. Потому что это таксама вельмі важно, но тады нам гэтая карціна вся завершыцца. Яшчэ, дарэчы, вот што яшчэ істотна, паглядзіце, як ён не прыйшоў час, вот гэтыя вот словы, кайрос, так, не прыйшоў, это кайрос. Памятаеце, калі у нас прыходзіў час? Это таксама у нас вот важна ў кантэксце Евангелія. Калі ён толькі-толькі ідзе прапаведаваць, он кажа, споўніўся час, прыйшоў час, навярніцеся, вот гэта вось, это, калі пра метаною много з вами казалі, навярніцеся і паверце ў валадарства. Вот ён тады казаў, споўніўся час. То есть вот, тады споўніўся час, і ён у споўненым часе ішоў рабіць тое, што мусіў. І вот цяпер ён бачыць, што не споўніўся час, што яшчэ час не прыйшоў. Вот гэта вот пераходу, які вот, змена курсу, якая адбываецца на гары перамянення, она адбылася, але час для поўнага спраўджання яшчэ не прыйшоў. У 13 раздзеле вот ён весь час кажа, што вы не ведаеце, калі прыйдзе час. І да, давайте пра смоквы пачытаем, што ў нас ёсць. Давайте пачнем, відаць, Ярэма 8.13. Я отберу у них урожай, возвещает Господь. На лозе не останется гроздьев, а на инжире плодов и увянутых листьев. То, что я дал им, будет у них отобрано. Ага. Значит, глядите, тут разом у контексте становится виноград и инжир в одном контексте. А добраны будзе. Да? Про кого гэта гаворка? Вот давайте еще глядим Гасея, Осія, як там у вас будзе 9.10 и Яэль 1.7. Я нашел Израиль, как виноград в пустыне. Я увидел ваших отцов, как ранний плод инжира. Ага. Но когда они пошли к Баал-Пеору и посвятили себя этому постыдному идолу, они сами стали отвратительными, как тот идол, которого они так любили. Значит, глядите, перш-наперш, с чем ассоциируется смоква? С Израилем. С Израилем. И виноград туды ж. И знов в одном контексте виноград и фиги. Так? В одном контексте. Знов. Значит, вот першае, что мы бачым, что это все Израиль. Только что Израиль як народ, как люди. Давайте еще вот эту Яэля. Он разорил мою виноградную лозу, обломал мой инжир, обнажил, ободрав его кору и бросил, белыми стали его ветви. Ага, ворох, да? Вот. Значит, знов инжир. И давайте вот это Михея 7.1. Нам основный текст. Горе мне, горе, я словно тот, кто после сбора летних плодов, после уборки винограда не находит ни грозди, чтобы поесть, ни инжирины ранней зрелости, которой мне хочется. Ага. Вот это той, вот этот текст, это то, что у нас гипотекст, так? Под этим, под Ісусовым жаданнем знайсці і незнаходжаннем. Это Михей. Але контекст Михея такі самы, як і гэтыя все контексты. Еще другі верш можна прочитать. Так давайте. Ага. Не стало милосердных на землі, няма праўдзівых сярод людзей, Ага. Усе куюць змусты, каб проліваць кроў, кожны ставіць на брата свайго сетку. Так. Ну, непосредственно. Это все сюды. Значит, яны ідуць, гэтая згадка пра смоквы у кантэксце суду. Частыя, так? Але вот сапраўды сітуацыя такая, што в Ізраілі вот няма праведных, што ёсць штосьці адбываецца не так, тады смоквы. І вот, і што нам важна, што смоквы і вінаград стаюць разам. А чаму нам гэта важна? Вино, кровь. Потому что у нас история про виноград, якая у нас параллельная, абсолютно. Якая, калі вы вот все гэтыя смоквы взяли, потым вот это вот 12 разделе история про виноград и виноградник, и виноградаров, это будет тая самая история, только рассказанная у повести. І вот гэта будзе, калі вы, так як яна адбываецца пасля першых двух гісторый пра смокву. І трэцяй смоквы, і трэцяя, якая тлумачыць тыя першыя. Калі вы яшчэ не дайшлі до 13 раздзела, калі вы яшчэ вот всё роўна вы бачыце, што штосьці адбываецца, што всё роўна вы бачыце, што Ісус не есць і едзе гэтыя ягады, так, а што ён всё роўна вот штосьці шукае, да? То калі адбываецца гісторыя, калі ён расказвае гісторыю пра вінаградараў, і вы ўжо ведаеце ягоную гісторыю са смоквамі, то вы гісторыю пра вінаградараў прачытваеце адпаведным чынам. І калі вы гэтыя падложкавыя тэксты все взяли, вы бачыце, што гэта паралельныя рэчы. І яны ідуць заўсёды проста в адным вешаны проста праз коску. Вінаград, смоквы, вінаград, смоквы. Ладно, мы можем, я думаю, тут пакуль что Уже устали. Стомились, конечно, перебрали, но давайте мы все-таки тут хотя бы это першую уваход у храм. Значит, вот у нас от мы разумеем, что гаворка про знаки была. Что у нас адбываецца вось далей? в 11 раздзеле. Значит, ён прыходзіць в Иерусалим і нічога там аглядае і сыходзіць. Это зноў, калі уважліва чыталі гэты цыкл Іллі Елісея, яно дзесьці адтуль гэтая гісторыя. Але, значит, давайте мы тады вот, ну, тады вам разрадку дасць, а мы тады мы казаць, што мы пра храм пагаворым. Значит, мы цяпер прыходзім ужо наўпрост у храм, нам трэба ведаць, што такое храм. І таксама разумець, пра што гаворыць Марк. Мы бачылі гэта. Таму што вы сабе вот уяўляеце храм, штосьці падобнае на царкву у еўрапейскім горадзе. Это зусім не падобна на царкву ў еўрапейскім горадзе. Это абсалютна гіганцкая рэч. Это як бы як горад у горадзе. Это велізарная храмавая прастора, велізарная. Там вот іх в розных там даследаваннях па-рознаму, там будзе ад 35 акраў да, там, да вобразу там 12 футбольных палей цяперашніх. Это велізарна. Мы уже з вами казалі, што цяпер у сучасным Иерусаліме толькі заходні мур храму, які дабудаваў Ірод Вялікі. Якраз вот перад Ісусавым часам. Потым храм быў разбураны, вот адна гэтая позняя прыбудова засталася до гэтага часу і сталася гэтым сцяной плачу. І мы уже з вами казалі, што храм дзеліцца на тры часткі. Самая-самая-самая вялікая частка это вот куды Ісус цяпер заходзіць. Значит, уявіце сабе, што там адбываецца. Гэта калі сапраўды весь народ па магчымасці прыходзіць у Иерусалім, у храм на гэтае свята. А гэтая прастора, куды прыходзіць народ і куды прыходзіць Ісус, бо в іншую прастору он не прыходзіць. Гэтая прастора, она змяшчае десяткі тысяч чалавек. Там таксама ёсць нейкія там звесткі, што там да 400 тысяч можа змясціць ты храм. Ну, уяўляеце сабе, што это за прастора. Велізарная прастора. І вот то, што там адбываецца гандаль, мы пра гэта ўжо казалі, што это абсалютна легітымная рэч, таму што вы павінны, па-першае, памяняць грошы, якія вы прыносіце, неправільныя на грошы правільныя, на тыя грошы, якія могуць у храме быць, значит, грошы без выяваў гэтых кесаревых. А па-другое, так як вы прыходзіце з усяго свету, туды, ну, з усяго Ізраіля, безумоўна, так? То вы не будете вести за собой там эту ахвярную жывёлу, вы ее набываете на месцы. Ужо за вымененыя грошы. І вот тое, што Ісус робіць, вот як ён там перакулівае тыя сталы, вот вы уявіце сабе гэтую сітуацыю, калі там, ну, скажем, вот, ну, 100 тысяч чалавек, давайте так, вот, сярэдняя паміж десяткамі тысяч і 400 тысячамі, вот каля 100 тысяч чалавек там знаходзіцца. То есть гэта зноў нерэальная справа, да? Сама гэтая гісторыя пра іншае. І вот гэтая вот, і ў гэтай частцы там, праўда, там, вот, там як вот цэлы свет туды сцякаецца, там адбываецца много-много-много-много ўсяго. Там безліч людзей, якія все занятыя рознымі справамі. Тады вот эта другая частка, унутраная частка, куды прыходзяць, дзе толькі святары, там, дзе уласна прыносяцца ахвяры, уласна вот культ весь здзяйсняецца. І самая унутраная частка святое святых, якая ў часы Ісуса пустая, якой да Вавилону стаіць скрыня запавету з двума таблічкамі запавету, а пасля Вавилону она просто пустая. На гэтае свята туды святар не заходзіць, ён на іншае свята, на дзень ачышчэння, на Йом-Кіпур. Першы святар туды заходзіць і прамаўляе імя Бога. На гэта свята не. Значит, трэцяя частка святое святых, яна не задзейнічаная ў гэтай гісторыі. Навучанне таксама адбываецца ў вонкавай частцы. Як Ісус хадзіў, вучыў у сінагогах па Галілеі, да? То тут у храме мы будзем бачыць, што ён вучыў у храме. Значит, это таксама дзесьці там. Вот там же ж, у гэтым же ж, у гэтым, вот у гэтай же ж прасторы велізарнай, там, дзе она упарадкаваная, гэтая прастора. Она это не просто вот это голое поле, дзе там все ходзяць як папала, она вельмі упарадкаваная. Дзесьці адно, дзесьці другое, дзесьці трэцяе адбываецца. І там вот, калі мы з вами казалі пра, калі мы даследавалі тэкстуальную крытыку, гебрайскай Бібліі. Тады вот я памятаю, што я вам расказвала, што у храме до 70-го году захоўваліся копіі Торы для перапісвання. Вот яны таксама там захоўваліся. Это значыць, што калі была патрэбная новая копія, калі камусьці была патрэбная копія Торы, то это таксама перапісванне адбывалася там, вот у гэтай жа ж вот велізарнай прасторы. Дзесьці там было месца і для гэтага. Вот, і вот тое, што мы маем цяпер гебрайскую Біблію ў такім выглядзе, дзякуючы таму, што все гэтыя манускрыпты былі знішчаныя вайной 70-го году, і там застаўся адзін ці два манускрыпты, так, якія потым аддалі тых нашчадкаў, якія далі нам той тэкст, які мы ведаем цяпер. Тады яны былі, вот, відавочна, там былі это розныя тэкстуальныя традыцыі. І вот гэта там всё это адбывалася. У храме адбывалася вельмі шмат чаго. Там адбывалася вот, і пераважна все дзеі, все чыны, звязаныя з рэлігіяй ізраільскай тагачаснай, а таксама тое, што вот інфраструктурныя все дзеі там адбываліся. У Марка храм вельмі важную ролю адыгрывае, таму што мы ўжо з вами бачылі, што там у яго намёкі на храм праходзяць раней, практычна праз усё Евангелие, і ён, пра гэта таксама вельмі багата было сказана, што сярод усіх евангелістаў самы храмова арыентаваны это менавіта Марк. Чаму Марк храмова арыентаваны? Таму што храм, гэта, як мы ўжо казалі, гэта яшчэ і мадэль свету. І таму, якбы Марк не будзе казаць мадэль свету, то хутчэй будзе казаць мадэль храма. Марк будзе заўсёды вот такім чынам ісці. Таму што мадэль храма гэта не проста мадэль свету, а гэта яшчэ і духоўны нейкі рэлігійны аспект гэтага свету. І глядзіце, вот тут вот, дзе, калі ён перакульвае гэтыя сталы, калі ён буяніць пачынае, што, конечно, вельмі малаверагодна. Ён цытуе зноў, вот ён кажа, што вот, давайте забудзем, як ён гаворыць. Ну, ці ж не напісана, от фраза, якую ён гаворыць, адкуль яна ў нас знаёмая. Ці ж не напісана? Ад самага пачатку, ад самага першага тэксту, першага верша Евангелія. Пачатак Евангелія Ісуса Хрыста, як напісана. Вот ён тут кажа, ці ж не, вот, ці ж не напісана, мой дом домам малітвы назавецца для ўсіх народаў, а вы зрабілі з яго дом разбойнікаў. І вот гэтыя усе народы за Маркам не паўтарае ніхто іншы. Вот толькі ён гэтую цытату дае. Давайте мы зараз гэтыя паглядзім тыя цытаты. Мы уже часткова глядзелі. Давайте вот Ісая 56:7 і Ярыма 7:11. Завяду их на гору мою святую, да потешу их в доме молитвы моей. Целоспаление их и офяры их будут мирными на моем офярнике, бо дом мой домом молитвы будет назван для всех народов. Для всех народов. А теперь давайте Ярема 7:11, давайте гэту спочатку. И соделался ли вертепом разбойников в глазах ваших дом сей, над которым наречено имя мое. Ага. Вот, я видел это, говорит Господь. Ага. И Захара. Вот такие вот додатковые. И все котлы в Иерусалиме и в Иудее будут святыми у Господа Саваофа, и будут приходить все приносящие жертву и брать их, и варить в них. И не будет более ни одного хананея в доме Господа Саваофа в тот день. Это еще видите, что мы глядели Моисею 9:10 про смоквов. Давайте еще 15 верш. Отсюда мы уже глядели. Потому что это все, как бы у Марка, она же одно тянет другое. Вот это так самое отсюда. Хотя Ефрем плодовит между братьями, но придет восточный ветер, поднимется ветер Господень из пустыни, и иссохнет родник его, и иссякнет источник его. Он опустошит сокровищницу всех драгоценных сосудов. Вот это вот спустошение скарбницы. Скарбница у нас хутка паўстане. Што тут робіць Марк? Вот ён вот тут вось гэтыя дзве цытаты, якія мы прачыталі, яны процілеглыя па сваім настрою. У Ісаі, і вот чаму зрэшты і не паўтараюцца Маркам цалкам цытату з Ісаі, вот это дом молитвы для ўсіх народаў. Як бы што важна Марку і не важна, і вельмі абсалютна як бы не па тэме нікому іншаму. У Ісаі, вот тут Ісая якраз гаворыць пра інклюзіўнасць храму, пра тое, што гэта для ўсіх, што гэта дом малітвы для ўсіх народаў. Вот это гаворыць пра Бога, які ёсць Бог агульны. Ярэма змагаецца вот там вот пра пячору разбойнікаў, Ярэма гаворыць. Ярэма такія вельмі рэзка негатыўныя словы, якія гавораць вот, ну, пра карумпаванасць тых, хто цяпер пры кульце. То есть, вот гэта такія добрыя і прыгожыя словы Ісаі і такія вельмі жорсткія словы Ярэмы. Марк іх злучае так вот ненавязліва в одну фразу. Што, безумоўна, мае вельмі вялікі сэнс для Марка, да? Таму што сапраўды вот гэтая некая глыбіня разумення важнасці, прыгажосці, чысціні за ідэй храма і людзі, якія, значит, там ось штосьці там робяць не тое. Тое, што ён это всё гуляе. Вот. І паглядзіце таксама, вот, пра што мы ўжо казалі, калі казалі пра смоквы, вот пра гэтае рабаванне храма, вот это рабаванне, абчышчэнне, вот, што мы прачыталі вот у гэтых і у Гасеі, у Захара, і тое, што робіць Ісус, вот это, што ён ну, там буяніць, так, вот, перакульвае гэтыя столы. Это зноў ідзе адсылка на пачатак гісторыі, на той самы дом моцнага, вот што ён робіць. То есть зноў, вот, паглядзіце, што, якая гэта важная вельмі рэч, надзвычай важная рэч, што значыць, што робіць Ісус. Тому што ў храме мусіць быць вот тое, што Ісая гаворыць. Это мусіць быць Божы дом. А ён займаецца тым, чым ён займаецца ў доме моцнага. А моцны гэта ровно той процілеглы персонаж. Так? І вот ён пачынае рабаваць гэты дом моцнага, таму што яны гэтыя дамы спалучыліся. Вот у гэты самы моцны засяліўся у дом Бога. Бачыце гэтую? Вот, зноў-такі тое, што вот гэтыя капіляры маркавага тэкста, так? Ну. Што тут нам яшчэ важна, это тое, што ён кажа у 17 вершы, так? Зрабілі яго пячору разбойнікам. Ён гэта цытуе. Гэта лестэс, гэта грэцкая, так? Разбойнікі. Ён першы раз слово ўжывае, ён яго ўжывае як цытату, але у нас вельмі хутка разбойнікі паўстануць вельмі важна буйным планам двойчы. Калі Ісус будзе казаць, вы выйшлі на мяне як на разбойніка, і потым будуць разбойнікі вакол яго ўкрыжаваны. Таксама тут вот гэтая сувязь. Ну, вот оно будзе вот у 14-15 вершах. А што яшчэ тут нам? Давайте, што тут важна. Там далей пачынаецца гісторыя, вот, это першая серыя ягоных спрэчак. З гэтымі вот спрэчкамі нам трэба з вами таксама паглядзець. Паглядзіце. Вот это вот мы спрабуем. Пачынаецца чарговы канфлікт. У нас былі канфлікты. Канфлікты, пад канфліктам я маю на ўвазе, калі ягоныя вот наўпроставыя супрацьстаянні вот з носьбітамі іншай думкі, так, з фарысеямі, там, з садукеямі. Як бы здаецца, што асноўная канфліктная сітуацыя будзе ў Іерусаліме. Але насамрэч у нас ёсць 5 канфліктаў. У першай частцы і 5 канфліктаў у другой частцы. То есть это все абсолютно зноў сіметрыя для того, каб мы вот не пропустили, что гэта все люстэркалася. Давайте гэта зараз просто нумары запишем, вы их все хуценька проверите. Вот. Значит, с першай часткі, так? Першы канфлікт. Гэта будзе другі раздзел, першы 12 вершы. Гэта гаворка пра сына этого з паралітыкам гісторыя, сын чалавечы мае права, так? Як мы его пазначым? Пазначым сын чалавечы, давайте, так? Это калі першы раз, калі пачалі супраць яго абурацца. Што ж ён такое гаворыць, так? У сэрцах сваіх. Так. Наступнае. Другі раздзел 13-17. Пра ежу з грэшнікамі і мытнікамі. І там, дзе вот ён гаворыць, што я прыйшоў, што лекар прыходзіць лячыць хворых, а не здаровых. Там, дзе вот это я говорю, да? Значит, дзе вот это конфликт. Третий. Гэта... Так, а что-то я себе не написала. Ага, да, 2. Так, сам 2. 18, 22. Гэта спрэчка пра пост вучняў. Ну, адпаведна тое, што Ісус всё адказвае. Калі памятаеце, калі кажа, што ж это вот все вучні фарысею, вучні Яна постят, а твае вучні не постяць, а ён тады пра жаніха. Поститесь будете позже, когда настанет жених. Так. Тады 2, 23, 28. Гэта было калосе ў суботу, зрыванне калосе ў суботу. Да? І далей вот, яны все сканцэнтраваныя ў адной частцы. Тут другі раздзел. Калі быў сухарукі і ацаленне ў суботу. Так. Вот сканцэнтравана. Там такі просто быў кластер гэтых канфліктаў у першай частцы, а цяпер гэтыя канфлікты ідуць спрэс, але вось яны таксама, ну, давайте тут іх па чарзе. Першы. 12 раздзел, 13-17. З фарысеямі. Гаворка будзе з манетай. Так? Вельмі важны дыскурс монету. Але, ну, глядзіце, вот тут абураюцца, што ж такое гаворыць, што нельга казаць, блюзнерыць. Тут кажуць, што ж вот гэтыя, як вы сябе паводзяць. Тут кажуць, што ж вот твае вучні так сябе паводзяць, што ж тут твае вучні знаў так сябе паводзяць. Тут глядзяць, падпільнаваць ці не будзе ён у суботу ацаляць. А тут адрозненне вот будзе гэтых канфліктаў з гэтымі, што тут вы просто прыходзіць да яго і задаваць яму канкрэтныя пытанні. Не рэакцыя, вот тут вот была все разы рэакцыя на штосьці, што адбываецца. Тут будзе актыўны вот такі наезд на Ісуса, так? Спробы актыўна знайсці. Значит, вот першая гаворка была за манетай. Прыйшлі фарысеі. Другая, вельмі хутка пасля яе, пра фарысеяў мы ўжо казалі. Так? А далей за фарысеямі прыходзяць галоўныя супернікі фарысея, садукеі. Адны адышлі, другія адразу падышлі. Садукеі пра ўваскрошанне. Памятаеце пра жонку і сем мужоў? Так адразу просто, каб потым уже да гэтага не прыходзіць. Садукеі – это вельмі важныя персонажы. Вот, фарысеі – это тыя, чыё вучэнне па сутнасці перажыло разбурэнне храма, якое стала асновай юдаізму. І як бы, вот, яны такія былі хутчэй як настаўнікі народа. Садукеі былі наўпрост звязаныя з храмам. Вот першыя святары браліся з асяроддзя садукеяў. Вот той самы вот Каяфа, які асацыяваны вот са смерцю Ісуса, Яна ён стане такім важным персонажам. Каяфа садукеі. Садукеі гэта менавіта храмавая палітыка. І яны, в адрозненне ад фарысеяў, вельмі актыўна супрацоўнічалі з Рымам. Фарысеі былі моцна антырымскіх настрояў, а садукеі супрацоўнічалі з Рымам. Таму, зрэшты, от з іхнага асяродка выбіраліся святары. І яны былі, таму для фарысеяў садукеі былі вот такімі калабарантамі і здраднікамі. Ну, а для садукеяў для іх была магчымасць захаваць усе традыцыі народа пры акупацыйнай уладзе. І пасля 70-го году, калі храм быў разбураны, фактычна садукеі распусціліся. Яны перасталі існаваць. Так што вот гэта апошнія гады, апошнія дзесяцігоддзі каралявання, раскашавання садукеяў. Ну, вот, і што яшчэ вот тут вельмі важна, гэта адзіная з усіх гісторый, калі Ісус спрачаецца з чыімсьці перакананнямі, з чыюсьці вераю. Там гаворка ідзе пра ўваскрошанне, садукеі не вераць ва ўваскрошанне, і Ісус не проста там ім тлумачыць, што да чаго, а гаворыць, так што вы памыляецеся. Тут нідзе ніколі такого, это адзін раз, калі он за ўсё Евангелие наўпрост кажа, што вот тое, што ты думаеш, гэта неправильно. Так ён заўсёды увядзе, і заместа таго, каб сказаць, вот, што ты там штосьці не тое гаворыш, ён гаворыць тое, што ён хоча, каб людзі пачулі. Альбо не каб людзі пачулі, то можа нават і за многа, хоча, каб это было прамоўлена. Так будзе больш карэктна сказаць, так? А садукеямі ён наўпрост ставіць пад сумнеў іхнюю веру. Гэта вот другі канфлікт з другой часткі. Тады адразу наступны. Просто вось, яны, паглядзіце, адзін за адным ідуць, адзін за адным, адзін за адным гэтыя кластары. Гэта, дзе гаворка будзе пра найвялікшае прыказанне. Это вот тое, што калі Ісус будзе казаць пра найвялікшае прыказанне, то таксама будзе звязана з ягонай цытатаю Ісаі пра храм. Далей, наступны, адразу следам за ім. Будзе спрэчка наконт сына Давідавага. Як вы кажаце, што Месія сын Давіда? Я зараз адыду, і вы все зможаце паглядзець. Сын Давіда. І апошняе. Адразу наступнае за гэтым. Дзе ён кажа, сцеражыцеся кніжнікаў. Сцерагчыся кніжнікаў. Вот глядзіце, вот просто як бы два гэтыя кластары канфліктаў таксама люстэрка адно аднога. Значит, что у нас, на что, ну давайте мы вот уже как бы не будем уже загружаться, на что мы с гэтага хочам звярнуць увагу? Симметрично. Это все симметрично, так. Марк у нас любит симметрию. На что мы звернем увагу? Давайте, может, на монету, так? З монеты история нам важная. Зрэшты, тут все гэтыя гісторыі слухалі. Значит, гісторыю самі памятаем, так? Вот нам яе вербальна не трэба прачытваць. Ці, да, ці плаціць падатак Рыму, ці не плаціць падатак Рыму. Пытанне. Таму што што ён не скажа, будзе кепска для яго. Скажа плаціць, то ён будзе вот калабарант, скажа не плаціць, ён будзе бунтар для Рыму. То есть такое вот это продумали вельмі добрае для яго пытанне, дзе ён не можа выйсці сухім з вады, а ён выходзіць, а Ісус выходзіць. Вот. І што ён гаворыць? Паглядзіце, пра што ён гаворыць. Ён просіць манету і пытаецца, чый тут вобраз? Вобраз, эйкон, ікона па-грэцку, так? Эйкон. Чый тут эйкон? Па-гебрайску целем. Тое, што мы ў першым раздзеле кнігі роду чытаем. Бецелем Элогім бара ото, на вобраз Божы стварыў яго. Так? Вобраз, и вот это слово вобраз, оно паўстае, што чалавек — это вобраз Божы. Вобраз на манете не Божы, а вобраз уладара. Каралеўскі вобраз. І всё. Ён кажа, вот і всё. Вот всё, што вам трэба ведаць. Грошы уладзе, чалавек Богу. Всё. Хто чый вобраз, той таму і ідзе. І так, што ён на пытанне не адказаў. Ён не сказаў ані плаціць, ані не плаціць, як звычайна Ісус і робіць. З вами бачыш, на всё Евангелие у нас одна гісторыя, дзе ён адказвае, дзе рэпліка на рэпліку з этой з сабачкамі. Такая просто дзіўна выломваецца вот з усёй гэтай структуры. А тут всё нормально. У яго зададзена пытанне, спыталіся, плаціць ці не плаціць. А ён не кажа, ані плаціць, ані не плаціць. Ён кажа, што просто як вы сваю свядомасць будуеце. Грошы для ўлады, чалавек для Бога. Всё. І вот такія, вот, і зноў-такі тут будзе гучаць вот это, як мы казалі, як это кінікі робяць, так, такія рэчы. Але так як это адбываецца ў храме, то гэта набывае вот такое дадатковае значэнне. І потым грошы паўстануць яшчэ раз, тут вот неўзабаве з гэтымі лептамі ўдавы. Калі вот пра скарбонку у нас уже там гаворка была, вот тут калі ён сядае і глядзіць на гэту скарбонку, там увогуле досыць цьмяна, што это такое. То есть мы уявіць сабе, мы не можам сабе сказаць, што Марк меў на увазе. І лягчэй сабе уявіць это, як у нас тут у церквах ставяць, так, для ахвяравання. Там штосьці іншае, таму што гаворка ідзе пра гэту скарбонку, это можа быць увогуле храмавая скарбніца. Але людзі кладуць ахвяраванне, значыць, носіць вот некае канкрэтнае месца. Ну і там, як мы ўжо гэта пра грошы і ўладу пачулі, але там гаворка ідзе пра гэту праўдаву, якая дае дзве лепты, і ён тлумачыць, што гэта дзве лепты, як ён кажа, давайте знойдзем гэты кавалак, это будзе важна. І калі прыйшла адна убогая ўдава, то кінула дзве лепты, значыць, квадрант. Значыць, квадрант. Каму ён гэта тлумачыць? І паклікаўшы сваіх вучняў, гаворыць ім, сапраўды, кажу вам, гэта убогая ўдава кінула больш, чым усе, хто кідаў скарбону. Лепты гэта манета, якая там хадзіла у храме, а квадрант ён тлумачыць для сваёй рымскай аўдыторыі, таму што квадранты там не хадзілі. Яны хадзілі ў Рыме. То есть гэта для сітуацыі храма гэта абсалютна непатрэбнае слово. Значит, гэта вот зноў ён уводзіць рымскі кантэкст сюды. Каб мы не забываліся яшчэ і пра му, таму што тут моцны, гэта ж у нас не адна, гэта ж неадназначная постаць, моцная ў доме, моцны это яшчэ і рымляне. І нам гэты рымскі кантэкст патрэбны, нам трэба, каб гэта вот, каб мы не забыліся, што яна ў нас дзесьці будзе гучаць. І яно у нас яшчэ, конечно, яшчэ потым прагучыць. Потым, яно, дарэчы, это было пасля уже ў Веспасіанавыя часы, это пасля 70-го году, пасля разбурэння храму, Веспасіан загадаў квадрант плаціць у храм Юпітера. То есть ровно вот гэтыя дзве лепты. И вот это, зноў-такі, это одно з меркаванняў, што Евангелие Марка напісанае ўсё ж такі пасля разбурэння храма. Яно адзінае з усіх Евангеліяў, якое гаворыць пра храм не як пра разбурэнне рэальнага храму, то, што 13 раздзел весь, якое вот дае намёкі на тое, што ён напісаў гэта не 60-е гады, не 60-е гады, 70-е, мы лічым, што пасля 70-го. І вот гэта, вось это таксама, вот, ведаючы ўжо эту маркавую іронію, як ён всё адну з адной звязвае, навошта ён той квадрант сюды прыплятае, так? Што гэта была акурат тая самая сума, якую трэба было плаціць Юпітеру пасля таго. Але, магчыма, гэта проста зноў-такі супадзенне. Можа быць і такое, мы не будзем на гэтым настойваць. У меня пытанне. Ага, калі ласка. Там конфликты другого раздела, там не 13 у вас написано, или 12? Пятый пункт. 13, 12, 12, 12. Я выбачаю, там одно за одним идет. Вот погодите, вот 17, тут 18, 27, 28, 34, 35, 37, 38. Яны один за одним. Это просто идея вот, я, так что я треба выправить. Это неперерывная чарада, вот эти встречи. Ну, ж есть нейкія яшчэ не ўваходзяць, так? Яны застаюцца. Хто? Спрэчкі. Напрыклад, там, дзе прарукі ў сёмым раздзеле, там... Там няма канфлікту, там няма вот гэтага твару твар. То есть гэтыя спрэчкі, чаму вот фарысеі так гавораць, а тут трэба так, вот вы так чулі, а так трэба, гэта ўскосныя спрэчкі. Гэта нам проста, гэта сутыкненне. Толькі што тут вот яны такія вот як рэакцыі на тое, што было зроблена. А вот тут вот это першы ж увогуле яны ў сэрцы сваім падумалі, а ён ім у голас адказвае. То есть вот такое. А тут ніхто ў сэрцы сваім не думае. І таксама вот тут это тая розніца, якую мы на пачатку казалі, это заўсёды сярод натоўпу, а тут нідзе, ні згадкі, ні паўзгадкі на тое, што людзі ёсць. То есть, што як бы вот пасля гэтых всех галілейскіх гісторый, калі мы бачым, што вот ён сказаў, адразу людзі штосьці падумалі, а што это такое, што за вучэнне, ён ім сказаў адно, яны робяць другое, там пастаянна людзі удзельнічаюць, тут нідзе няма людзей. Тут вот ідзе просто вось вот это, да яго падкатываюцца, каб яго там на чымсьці падлавіць, ён адбіваецца, і толькі адзін на адзін. Всё, вот так, вот все, вот это сапраўды люстэрка ідзе. То есть все, что тут белое, все тут черное, все, что тут черное, все тут белое, апроч того, что и то конфликты, и то конфликты. Так, я не ведаю, что тады яшчэ нам адсюль. Можа, мы давайте на гэтым скончым, потому что тут сапраўды... Пощадите нас уже. Пашкадаваць, так? Це зараз гляну, дам нам одну рэч жадну. Не зразумела пра кніжнікаў, чаму предасцерагчыся, бо паперадзе ён казаў, што яны кніжнікі блізка да царства Божага. Там вот, добра, мы вот гэтую, вот нам адзінае, што давайте сапраўды вот гэтую гісторыю пра блізкае валадарства. Калі мы мінулы раз з вами пра этого, пра верблюда казалі, памятаеце? Вот это две параллельные истории. Две истории. У той истории, где у яго чалавек прыйшоў і спытаўся, што яму рабіць, каб прыйсці ў валадарства, Ісус яму пачынае называць прыказанні, вставляючы тое, чаго там не было. Вставляючы лішняе. Памятаеце, гэта не крыўдзе там умоўна пераклад. І калі той на гэта рэагуе пазітыўна, Ісус яго ажно палюбіў. Так, што вот так ён добра адказваў. Но зараз адбываецца тое самае. Прыходзіць чалавек і што? Давайте гэту гісторыю знойдзем. Мы яе знойдзем, мы тады на яе закончым, таму што яна ў нас завершыць тую папярэднюю. Это вот это у 12 раздел, 38, 28, 34 кавалки, так? Говоря в обучении своем, остерегайтесь книжников, любящих ходить в длинных одеждах. Не-не, это не это. Это вот 28, это 28, 34. Один из книжников, да, вот слышав прение и видя, что Иисус хорошо ему отвечал, подошел и спросил его: какая первая из всех заповедей? Иисус отвечал ему: первая из всех заповедей, слушай, Израиль, Господь Бог наш есть Господь единый, и возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душою твоею, и всем разумением твоим, и всею крепостью твоею. Вот первая заповедь. Вторая подобна ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. Иной больше сих заповедей нет. Книжник сказал ему: хорошо, учитель, истину сказал ты, что один есть Бог, и нет иного, кроме Него, и любить Его всем сердцем, и всем умом, и всей душою, и всей крепостью, и любить ближнего, как самого себя, есть больше всех всесожжений и жертв. Иисус, видя, что он разумно отвечал, сказал ему: недалеко до Царствия Божия. После того никто уже не смел спрашивать его. Тут вельмі цікавае гэта завяршэнне, ніхто не смел спытацца. Што тут робіць Ісус? Вот як там ён у вельмі вядомы тэкст, у тэкст прыказання ўстаўляе тое, чаго там няма, і ягоны апанент прымае гэта. Тут адбываецца тое самае. То есть ён пытаецца, якая найпершая запавед? І ён кажа палюбіць Бога усёй, і вот давайте усім сэрцам, і усёй душою, усёй душою, усім розумам і усёй моцаю тваёю. І ён все цытуе з другазаконня, вставляючы туды розум, якога там няма. Розум, он кажа, діаноя, так, Ісус. І там розуму нема. І гэта слово, і так это сапраўды тое, што паўтараецца весь час, а тое, што кожны чалавек ведае на памяць. І вот ён гаворыць тое, што кожны чалавек ведае на памяць, і вставляе лішні кавалак. І як рэагуе гэты чалавек? Ён кажа: так ты сказаў, і паўтарае все гэтыя словы, але так як? Вот зноў-такі, каб уже ніводзін чытач ці слухач не прапусціў, ён не паўтарае слова діаноя за Ісусам. Ён ужывае іншае слово для розуму, вот ён кажа сюнесіс. І ён это два розныя слова, але і то пра розум. Вот это вот это дианоя, это вот со знусом, это вот со свядомасці. А это такое больш разумного, так? І ён кажа: ты добра сказаў, і паўтарае за ім разам з уставкай Ісуса, толькі памяняўшы гэту уставку на свой лад. І вот гэта таксама паралельная гісторыя. Вот была одна гісторыя, вот другая гісторыя. Так? Вот она зноў пара. Вот. І Ісус, калі той, якога ён полюбіў першага, ён яму сказаў, што аднаго табе не стае раздаць усё убогім, взять свой крыж і ісці за мною. І потым ажно гэты весь дыскурс пра як цяжка багатаму ўвайсці ў валадарства. А з гэтым няма ніякіх канфліктаў. Кажа, блізка валадарства, всё, ты ўжо тут, ты ўжо на месцы. Калі ты успрыняў вот гэты дадатак, то всё з тобою ў парадку. І ад гэтага, бачыце, астатнія, хто там, відаць, ставіцца. І заўважце, это самае апошняя всярэдзіне якраз та гісторыя, да? Калі больш ніхто не можа ў яго, да яго нічога пытацца. І вот гэта водгулле тых страхаў, якія там і час у Галілеі былі, тых рэакцый здзіўлення, тых такіх уражанняў. А тут, ну, страх, што не збаяліся пытацца, таму што бачыш, што тут вот не падкоцішся, да? І вот гэта вот таксама вельмі моцны кавалак, гэта вельмі моцны дыскурс, калі гэты кніжнік не проста пачуў, што сказаў Ісус, а як бы яшчэ даў яму знак, што ён вельмі добра зразумеў тое, што ён гаворыць, памяняўшы адно слово на другое. Ну, давайте мы... Давайте скончым. Давайте скончым. Давайте, хіба што калі 11-12 раздзел, яшчэ у вас ёсць якія-небудзь пытанні. Гляньте, каб мы туды больш не вярталіся, 13 мы таксама мы шмат не будзем, у 13 там няма асаблівых складанасцяў. Мы пра гэты смок 13 раздзела. Ну, а чаму ж ён тады кажа потым, што сцеражыцеся гэтых кніжнікаў, ім туды паходзіць? Так, а это кніжнікі, як кніжнікі, это персонаж один конкретный. Это уже про розных. Это про розных. Ой, конкретно книжники такие уже и Это один просто, то, что мы с вами сказали, что книжники это не класс. Это вот не фарисеи и саддукеи. Потому что фарисеи это класс. Это ты альбо фарисей, альбо не фарисей. Ты альбо саддукей, альбо не саддукей. А книжники это те иродияне, яких мы вовремя не ведаем, что он має на увазі. Что это за иродияне. Книжники это могут быть просто вот все адукаваныя люди, и фарисеи, и саддукеи, и там кто-нибудь еще. То есть их стеражитесь, бо они сапраўды разумные, они это все ведают, они читают, они Яны ў тэме, а вот што яны робяць, это значит тады ўжо іншае. Ён А гэта- канкрэтызуе менавіта там, якіх кніжнікаў, не ўсіх кніжнікаў, а тых, хто любяць першыя месцы. Там, вот яны. Так. А гэта прыходзіць адзін канкрэтны кніжнік, і з гэтым кніжнікам адбываецца вот тое, што адбываецца. То есть, у якога метаноя адбылася. Просто вот тут на вачах, а все астатнія просто знямелі. Ось. Ну все тады. Тады давайте на сёння мы скончым.